два, три, раз, два, три, раз, два, три. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я да чароўнага балю рыхтуюся. Буду вальс танцаваць. Гэта такі прыгожы танец. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Толькі уявіце, зберуцца ўсе феі казак і будуць усе ў прыгожых сукенках. Раз, два, три, раз, два, три, раз. Отдай! Ты перший знайшов! Отдай, кажу, ты перший знайшов! Я першая зауважу, давай я Ой, моя карта! Ты на яе нават не гляди! Это ты лапы прыми! Сябры мае, што здарылася? Добрый вечер. Привітання, Сінічка! Отдавай! А я зараз як потягну! Что ты робишь? Ты меня порвешь, потом ничего не зразумеешь! Тады я карту на стол покладу, а ты отойдися. Ну, клади, только Тимыл ты топа лапы. До такой карты нельга нямытыми лапами докранаться. Сябры мае, а што гэта за спрэчка? І што за карта такая? Феечка, мы карту скарбаў знайшлі. Самую сапраўдную. Ой, і дзе ж такія карты знаходзяць? Вось побач з нашым домом. І даўно яна там ляжала? Магчыма, усю зіму под снегом была. Не. Быць такога не можа. Яна вельмі добра выглядае. І праўда? А можа, яе згубіў які-небудзь падарожнік? А можа, кто-нибудь карту специально поклал, каб мы скарб знайшлі. Калі карта ў нас, давайте скарб шукаць. Сенечка, а вы ў гэтай карце што-нибудь разумееце? Ну, на першы погляд, тут усё вельмі проста. Але калі другі раз паглядзець, тут усё вельмі зашифравана. Ага. А хто з вас умее шифравальныя карты чытаць? Я докладно не умею. І я ніколі не спрабаваў, але мне вельмі хочацца паспрабаваць. І мне таксама. А давайте разам разбірацца. Цікава, які скарб нас чакае? Глядзіце, тут нейкія лічбы і стрэлачкі. А можа, гэта колькасць крокаў і напрамак? Давайте праверым. Так, спачатку, Феечка, ідзіце на поўнач, Ага. а пасля паварочваемся на ўсход. Ну што, паспрабуем? Паспрабуем? Паспрабуем. Я іду на поўнач. Вы идите, а мы будем лічыць кроки, каб вы не заблыталіся. Правильно. У пошуку скарбаў кожны крок мае вялізнае значэнне. Я пачынаю, іду на поўнач. Роўна 3 кроки. 3 крокі. 1, 2, 3. Стой! Ага. Цяпер паварочвайцеся і пачынайце ісці вось туды. Таксама роўна 3 крокі. 1, 2, 3. Стоп! Феечка, паглядзіце уважліва, што вы бачыце пад нагамі? Пакуль што нічога. Знайшла! Што? Знайшла! Цвік! Самы сапраўдны цвік. І што вы лічыце гэта скарбам? Для нашага Нестара, які, напэўна, яго і згубіў, гэта вялікі скарб. Такі цвік дапаможа адрамантаваць любую рэч. Трэба Нестару гэты цвік і аддаць. Так і атрымліваецца, што мы не свой скарб знайшлі, а Нестара. Давайте яшчэ уважліва на карту паглядзім, можа, новыя падказкі знойдзем. Так. А можа пашукаць у гэтым месцы? Ну, гэта ж зусім блізка. Трэба павярнуцца вось туды і зрабіць 2 крокі. 1, 2. Ну што, знайшоў што-небудзь? Ой, што знайшоў? Ой, гэта не скарб. Ну, здаецца, гэта цацка, з якой гуляў Буслік. І цяпер ён бедненькі яе шукае. А калі малы без яе заснуць не зможа, трэба як мага хутчэй аддаць Бусліку яго цацку. Я хутенька аднясу. Дзякуй, Топачка. А мы з табой, Яночка, можам самі скарб пашукаць. Добра. Давайте, Феечка, вы пойдете ў адным напрамку, а я ў другім. Так, можа, адразу 2 скарбы знойдзем. Ага. Сюды. Раз, 2, 3, тут. 4. А можа, тут?
Няма? Няма. Ёсць! Знайшла! І без усялякіх картаў. Что там? Кніга казак. Ну что, нашли? Феечка скарб адшукала. Кніга казак. Яна і навучыць, і пазабаўляе, і супакоіць. І правда, ад цікавай кнігі адарвацца немагчыма. Ну тогда давайте почитаем яе разом. Прапаную зараз разам з гледачамі мультфільм паглядзець, а потым, калі вы ляжаце ў ложачкі, я вам пачытаю. І добра. Здорово. Ну а зараз, мае маленькія, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Феечка, а вы нам казку з гэтай кніжкі прачытаеце? Канешне, толькі адну. Ну добре, тады мы хутенька бяжым у ложечку. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі, і чароўных сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай. Баю